У гэтым дзіцячым доме знаходзяцца дзеці з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Бацькі адмовіліся ад іх, і зараз радасць любові і зносін дзеці атрымліваюць ад выхавальнікаў і тых, каму неабыякава чужое гора. Вучні кадэцкіх класаў прыйшлі з забаўляльнай праграмай, прынеслі падарункі, прапанавалі сваю дапамогу ў добраўпарадкаванні тэрыторыі. Воин должен отличаться не только морально-психологической устойчивости, физической подготовки и знанием. На первом месте духовно-нравственное воспитание. Без духовно-нравственного воспитания это неполноценный человек. Разнастайныя падарункі і святочную праграму падрыхтавалі і вучні нядзельнай школы Свята-Георгіеўскага храма. Праз лялечны тэатр, песні і танцы сіротам паспрабавалі растлумачыць значэнне Вялікдня і яго сімвалаў. Больш за ўсё маленькім выхаванцам спадабалася танцаваць з кадэтамі, з рук якіх яны не жадалі злазіць. Это уже не первое мероприятие вместе с кадетскими классами. На Рождество было первое мероприятие, и вот сейчас у нас продолжается эта дружба. И нам очень приятно, что мы вместе идем нести вот эту радость. Сустрэча завяршылася ўручэннем яркіх скрынак з падарункамі. Дзеці не жадалі развітвацца з гасцямі, бо лепшы падарунак для маленькіх сірот – гэта крыху увагі ад нас, дарослых. Дети наши не остались забыты, они кому-то нужны. Они с кем-то сегодня смогли разделить свою радость, радость бытия, получить подарки, массу хороших, добрых, положительных эмоций. Мы низко-низко кланяемся всем организаторам. И наши дети все знают, что в городе Витебске живут самые-самые добрые люди. Александра Печаніцына, Дмитрий Котов, Новины Витебск.